Вітаю усіх пяцікласнікаў, хлопчыкаў і дзяўчынак і запрашаю на урок беларускай мовы па тэме прамое і пераноснае значэнне слова. Якія задачы мы павінны вырашыць на уроку? Паглыбіць веды пра прамое і пераноснае значэнне слова, адрозніваць словы з прамым і пераносным значэннем, адшукваць іх у тэкстах, складаць словазлучэнні, сказы, у якіх словы ўжываліся ў прамым і пераносным значэнні. Уявіце сабе невялікі пакойчык, летні сонечны ранак. Акно ў пакоі прачынена, павявае лагодны цёплы ветрык. Ён калыша шаўковыя шторкі на акне. Шаўковыя, таму што выраблены з шоўку. А што яшчэ можа быць выраблена з шоўку? Так, сукенка, шалік. Калі мы гаворым шаўковыя шторы, сукенка, шалік, то прама ўказваем, што гэтыя рэчы выраблены з шоўку. У гэтым выпадку прыметнік шаўковы мае прамое значэнне, але ён можа выкарыстоўвацца і з іншымі словамі. Зараз вернемся да сказа. Хлопчык адсваволіў і стаў шаўковы. Хлопчык жа не выраблены з шоўку. Што ж мы маем на ўвазе, калі гаворым, што хлопчык стаў шаўковы? Гэта значыць, стаў паслухмяным, лагодным. У гэтым выпадку слова «шаўковы» выкарыстоўваецца ў пераносным значэнні. А зараз вызначым, якое значэнне слова называецца прамым, а якое пераносным. Прамое значэнне – гэта асноўнае значэнне слова. Залаты пярсцёнак, светлы клас, кіпіць вада, галоўка дзіцяці, гараць шчэпкі. Пераноснае значэнне – гэта лексічнае значэнне слова, якое ўзнікла на аснове падабенства. Перанос адбываецца, калі ж паміж прадметамі, прыметамі, дзеяннямі ёсць што-небудзь падобнае. Акрыяць, падужэць, паправіцца пасля хваробы, ранены трохі акрыяў. Другое пераноснае значэнне – ажыць духам, набыць упэўненасць, акрыялі салдаты пасля першай перамогі. Ас – першае значэнне – лётчык, які валодае выдатным лётным і баявым майстэрствам. Другое пераноснае значэнне – пра чалавека, уменне і майстэрства якога ў чым-небудзь даведзена да віртуознасці, дасканаласці. Далікатны. Ветлівы, ласкавы, уважлівы. Далікатны чалавек. Другое значэнне, які патрабуе асцярожных адносін. Такту. Далікатнае пытанне. Трэцяе значэнне – кволы, тонкі, далікатныя рукі. І чацвёртае значэнне – пераноснае. З тонкім прыемным пахам, смакам, далікатныя духі, далікатныя стравы. А зараз я прапаную вам такое заданне. Са слоў, што ў дужках, выберыце тыя, у спалучэнні з якімі прыметнікі будуць ужывацца ў пераносным значэнні. І так, прапаную словы арліны, клёкат, погляд, дзюба, вочы. Калючы, слова, ржэўнік, вожык, святло. Ледзяны, вецер, позірк, вяршыня, вочы. Каменны, твар, гара, скала, сэрца. Жалезны, рыдлёўка, воля, век, дысцыпліна. Мяккі, пасцель, голас, гліна, хада. Што ж у нас атрымалася? Словы з пераносным значэннем. Арліны – погляд, арліныя – вочы. Калючае слова, калючае святло. Каменны – твар, каменнае сэрца. Жалезная воля, жалезная дысцыпліна. Мяккі голас, мяккая хада. Зараз са словам калючы складзём і запішам сказы, у якіх яно ўжываецца ў прамым і пераносным значэнні. Калючы вожык. У нас атрымаўся просты сказ,
На лясной сцяжынцы я заўважыў маленькага калючага вожыка. Словазлучэнне ўжыта ў прамым значэнні. Калючае слова крыўдзіць чалавека, а ласкавае саграе. Тут калючае слова ўжыта ў пераносным значэнні. Існуюць тры асноўныя тыпы ўзнікнення лексічных значэнняў. Метафора. Перанос паводле падабенства, па форме. Малы носік, носік чайніка. Па колеры. Залатая манета, залатая пшаніца. Па месцы знаходжання і іншае. Хвост жывёлы, хвост калоны. Метанімія. Перанос паводле сумежнасці. З матэрыялу на выраб з яго. Здабыча золата. На руцэ дзяўчыны шмат золата. З памяшкання на тых, хто ў ім знаходзіцца. Новая школа. Уся школа выйшла на ўрачыстую лінейку. З дзеяння на яго вынік. Рабіць пераклад. Удалы пераклад. З імя аўтара на яго твор ці творы. Чытаць вершы Янкі Купалы, чытаць Янку Купалу. З пэўнай уласцівасці на таго, хто ёю валодае. Мець прыгожы тэнар, спяваў тэнар. Сінекдаха. Паводле колькасных адносін з назвы часткі на цэлае. Закрыць рот. У сям'і 5 ратоў. З назвы цэлага на частку. Пасадзіць вішню, з'есці вішню. З паняццямі пераноснае значэнне мы з вамі сустракаліся ўжо на уроках беларускай літаратуры. Словы ў пераносным значэнні дапамагаюць стварыць маляўнічы, запамінальны вобраз, карціну прыроды. Такая разнавіднасць маўлення, з дапамогай якой ярка, вобразна, маляўніча расказваецца пра якія-небудзь прадметы, з'явы, і пры гэтым перадаюцца пачуцці аўтара, адносіцца да мастацкага стылю. Дарагія пяцікласнікі, даражыце родным словам, сябруйце з ім. Жадаю вам творчага плёну.